Мои собачки побіліся з бобром. Ну, карацей кажуть, що бобёр прокусіў скуру Бетсі на шиї, каля лапи передній. А малой Белці не пошанцавала больш за ўсё. Маль там міліметры каля артэрыі прайшоўся зуб бабрыны. Вось, бедная цяпер напужаная. Напэўна, больш з бабрамі не будуць біцца. Будьте осторожны. Джек Рассел, и они такие.